Калі у вас некалі ўзнікалі такія пытанні, наколькі вялікая можа быць у бярозы ці можа нейкая альхі сістэма карэнняў, то глядзіце, вось гэта сістэма, вось гэта карэнне. Наколькі яны здаравенныя, шырокія. Гэта такі яшчэ маштаб не самы вялікі, а вось тут. Ну, калі я не памыляюся, тут можа метра 2. Прыкладна тут 2 метры вышыні. Можа і троху болей. Я бы падышоў тут бліжэй, каб зняць. Тут такое балотца. Уступаць у яго я не хачу. Але проста паверце мне на слово. Тут можа метры 2. Можа 2,5. І гэта толькі одна палова.